два браты. Антось. Ён невысок, не надта ёмак, ды карчавіты ж і няўломак. Рабіў за двух на сваім карку, цягнуў яремца хлебароба. Ну, словом, дядька наш асоба. Міхал, яго ўся полаць наша знала. Ён быў вядомы між панамі. Ды што паны, сам князь Антоній не раз з Міхалам вёў размову і знаў жа службу леснікову. Адна сям'я. Сямейка, правда, немалая. 4 хлопцы, 3 дзяўчаці, ды бацька з дзядзькам, 3 маці. Адно жыццё. Адна мара. Всего полнютка. Хвала Богу, с божинки новая ему рога у нас сьогодні святіся. Так, дякуй Богу, поджиліся. Брат Михась, была б то власність, земля вся гэта сенажаці. Чого ж жадать тут болей, браце? І лес, і паша, небо ясность, і чистий дух, і речка Ньоман. Куток павабны тут заход. День добрый, новая весціна. Спаткай ты нас, як маці сына. Па часе доўгай разлукі. І разгарні прыветна рукі для тых, хто змушаны ў няволі жывіцца хлебам твайго поля. Зірні ты светлым бокам ласкі. Авей крылом прыгожай казкі, каб гэта жыццё пуцявіна была нам светлая часіна. Узброй надзеямі нам грудзі, бо мы твае, зямелька, людзі. Як там будзе з той зямлёю? Не хваціш голою рукою. Ой, няпэўна ўсё і невядома. Брат, зямля ўміраць не трэба, не пашкадуе табе хлеба. І люди простыя, так ветлыя. І погляд добрый іх і светлы.